ліпеня, аўторак, вітаю, гэта Белсадзума, працую для вас я, Сергей Падсасонны. Будуць госці на відэасувязі, будуць каментары, і сёння мы абмяркуем. Перакрытыя вуліцы, абяцанні прэміяў для наведнікаў. У Менску праходзяць рэпетыцыі параду, які адбудзецца заўтра. Дэманстрацыя чаго, які рэальны стан войска. Віктор Орбан блакаваў дапамогу ўкраіне, а цяпер прыехаў з візітам у Кіеў, ды сустрэўся з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зялянскім. Спачатку спёка, а цяпер залевы, а таксама наступствы непагадзі па ўсёй краіне, павырываныя дрэвы, пашкоджаныя будынкі, падтапленні. Міліцыя ва ўзмоцненым фармаце нясення службы працуе як у форме, гэтак і ў цывільным. Лукашэнкаўскія сілавікі рыхтуюцца да правядзення афіцыйнага дня незалежнасці заўтра пры любым надвор'і. Напярэдадні падчас рэпетыцыі параду, нягледзячы на моцную залеву, якая накрыла Менск, жаночы разлік маршыраваў пад праліўным дажджом. Тут толькі без каментара. А ўжо цяпер спадарства на відэасувязі Сяржук Кідышка, адзін з стваральнікаў паспалітага рушэння і былы дэсантнік. Вітаю вас. Вітаю вас, паважаныя беларусы. Спадару Сяржук, вось гэтая рэпетыцыя, якую усе пабачылі і абураюцца абсалютна, тое, што мы назіраем, калі дзяўчыны ў форме ідуць пад праліўным дажджом. Гэта ўсё ж такі абуральна ці, па сутнасці, нармальна для войска? Ну, ведаеце, яны же не ў войску. Гей-парад гэта робіцца для цывільнага насельніцтва. Вы так сфармулявалі пытанне, што я нават разгубіўся. Прычым тут стандарты войска да такого святочного мерапрыемства. Войску рознае прыходзілася рабіць, але ж тут, ведаеце, папросту все гэтыя святы лукашэнкаўскія, гэта насамрэч такая прафанацыя. Гэта ўжо давно не пра свята, давно не пра падзею. Гэта папросту шоу для таго ж Лукашэнкі. Вы бачылі гэты цягнік метро на платформе аўтамабільнай. Таму тут няма сэнсу размаўляць пра тое, як гэта адбываецца. Тут трэба размаўляць дзеля чаго, навошта, пра што гэта. Ну, гэта маё наступнае пытанне. Навошта гэта рабіць тады? Ну, ведаеце, гэта ўжо пайшло з савецкага часу. Гэта папросту такі рытуалы. Традыцыі рытуалаў хлеба і відовішча насягае ў сярэднявечнае і ў рымскую імперію. Гэта папросту задурыць людзям галаву, адцягнуць іх ад насущных праблемаў, паказаць даць нейкае свята, не кажучы пра тое, што гэта насамрэч было, ці штосьці было гэты дзень ввогуле. Гэта папросту элемент прапаганды. Вось толькі так. Таксама, гледзячы на той фон, які атачае гэтым усім прапаганда, уласна, і таксама сам Александр Лукашенко, які ўвесь час гаворыць пра гэтую рыторыку вайны, пра тое, што ўсім ворагам яны з ягонымі генераламі дадуць адпор і гэтак далей, то парад у такім кантэксце павінен выглядаць нейкай дэманстрацыяй сілы, хіба што. У нас гэтыя мэты неяк супадаюць? Цяжка сказаць. У цяперашнім кантэксце, канешне, парад гэта дэманстрацыя, не ведаю, каму захаду. Ведаеце, гэта все рэжымы, што Пуцін, што Лукашенко, яны, вось гэта ўсё разлічана ў іх заўсёды на уласны народ, не на нейкія іншыя краіны, а менавіта на уласных людзей. А мы ведаем, што Лукашенко падманвае беларускі народ, і таму гэты парад, ён па сутнасці, ну, я як чалавек, быўшы ў войску, ведаючы рэальны стан рэчаў, вось шмат і хто ведае, што наша войска ў жабрацкім стане, у жудасным, калі параўнаць матэрыяльнае забеспячэнне беларускага лукашэнкаўскага войска і заходніх краінаў. А гэта папросту пір у час чумы. Вось тое, што адбываецца. Таму не, гэтая карцінка, яна зусім не адпавядае рэчаіснасці. Калі вы загаварылі пра войска і пра ягоны стан, то тут хіба ў тых умовах, якія
у якія сябе загнаў Лукашенко, які ўвесь час таксама паўтарае і дэманструе. Вельмі важнае пытанне, якая баяздольнасць гэтага войска. Ну, гэта пытанне больш для такіх менавіта экспертаў, якія адсочваюць гэта ўсё. Але ж былі лічбы, падлічаны былі, наколькі гэта магчыма ў нашых умовах пры закрытасці гэтай інфармацыі, колькі бронетэхнікі аддал Лукашенко ад беларускага войска ў Расію і колькі бронетэхнікі паехала ва Ўкраіну. І атрымліваецца, што боездольнасць беларускага войска вельмі малая, таму што амаль што не засталося гэтай тэхнікі. Вось, засталіся нейкія вучэбныя машыны. Вось, таму боездольнасць вельмі нізкая. І яна заўсёды такой была. Ведаеце, заўсёды беларускае войска, яно цалкам гэты год рыхтаваліся часткі да правядзення гэтага параду. Шмат такіх момантаў было вельмі небяспечных, калі танк на праспекце Незалежнасці ў Менску врэзаўся ў слуп. Быў выпадак, калі самалёты летні сутыкнуліся над Немігай. Але ж грамадства шырока пра гэта не ведае, таму ім заўсёды падавалася, што гэта такое свята. І яшчэ такі момант, я, не чакаючы вашого пытання, магчыма, все ж таки хочу сказаць пра тое, стасунак Дня Незалежнасці до 3 ліпеня, до Дня вызвалення Менску. Вось это зноў профанацыя гэтых камуністычных рэжымаў пасля Лукашэнкаўскага. Ведаеце, што калі на вуліцах Менску запытаць у мінакоў у гэта свята, а чаму, напрыклад, Менск горад-герой, то лічаныя адзінкі адкажуць таму, што ў Менску было гераічнае падполле. Я просто нашчадак гэтых падпольшчыкаў, я пра гэта ведаю. А большасць людзей не ведае, таму што нават у камуністычныя часы, больш за 20 год пасля завяршэння вайны, менскае падполле не прызнавалі. Казалі, што гэта спецаперацыя немцаў, і не прызнавалі тое, за чаго зараз Менск носіць званне горада-героя. Я да чаго веду? Да таго, што нават у камуністычныя часы гэтыя святы былі проста прыкрыццём нейкіх ідэалагічных момантаў. Яны не мелі нічога блізкага да рэальна становішчай рэчы, да рэальнай памяці пра вайну, пра гісторыю, ну і гэтак далей. Можа, пагэтаму і людзям яны гэтыя святы дзяржаўныя абыякавыя, таму што ўжо з'явілася інфармацыя пра тое, што плоцяць прэміі, будуць плаціць прэміі, абяцаюць прынамсі тым, хто пойдзе на гэты парад. Магчыма, гэта ж абязалаўка лукашэнкаўская, мы ж все ведаем, што людзі прыходзілі на канцэрты, чакалі, пакуль паставіць галочку, што яны прыйшлі і сыходзілі. І ўжо даўно у Менску, напрыклад, наколькі я памятаю, мои ўсе сябры, все гэтыя дні святочныя, так званыя, выкарыстоўваліся для таго, каб попросту выкарыстаць выходныя, які далі людзям кудысьці паехаць на лецішча, на прыроду і ўсё. А хто прыязджаў на парад, хто хадзіў, я не ведаю. Ведаеце, такое ўражанне, што гэта было дзве розных Беларусі. Вось якая адная на салютах п'яная танчыла, а другая Беларусь попросту працягвала жыць сваім жыццём насуперак гэтай дзяржаве. Спадар Сяржук, яшчэ вельмі істотнае пытанне. Вы гаварылі пра некаторыя слабыя месцы войска. У мяне ўзнікае пытанне, ці самае слабое гэта ўсё ж такі тэхніка, пра якую вы ўзгадалі, ці тут пытанне і да якасці вайскоўцаў, падрыхтоўкі? Ведаеце, залежыць, войска ж таксама неаднароднае. Войска гэта ёсць і сілы спецыяльных аперацый, і внутреннія войскі, і часткі ПВО, ну і гэтак далей. Ад роду войскаў, ад іх прызначэння залежыць іх фінансаванне. Тыя часы, калі я служыў, напрыклад, я служыў в паветрана-десантных войсках, так званыя ВДВ, мы лічыліся элітай. Але ж мы былі вельмі слаба забяспечаны, а вось прэзідэнцкія так званыя часткі, 5-я Барынагорская бригада ці 32-14 спецназ, у іх заўсёды было добрае забеспячэнне. Таму, канешне, выпадку пачатку нейкіх падзеяў на Беларусі Лукашенко будзе мець боездольныя часткі з гэтых ВВшнікаў, з гэтых новаствораных падроздзелаў, якія ў кожным абласным цэнтры стварылі. А вось шараговыя войскі, якія сядзяць дзесьці ў лесах, гарнізонах, якія маюць слабое матэрыяльнае забеспячэнне, у іх не будзе боездольнасці. А штосьці Лукашенко, канешне, мае, можа і паказаць, і ўзбраенне, і амуніцыя, і ўсе грошы ідуць на падтрыманне гэтай невялікай колькасці частак гэтых вайскоўых. Вось, таму, ведаеце, згадайце Саддама Хусейна, які меў гэта войска, ну і дзе гэта войска было, калі прыйшлі амерыканцы. Я думаю, тут тое самае. Мы побачым тое, што попросту беларускае войска
будзе бездзейнічаць, калі, напрыклад, прыйдуць нацыянальныя вайсковыя часткі. Ну, я не магу прэзентаваць, разумееце, можна другую прыгожа казаць. Спадару Сяржок, ну, амерыканцы ў Беларусь не збіраюцца, пагэтаму тут наўрад ці чакае лёс Лукашэнку Саддама Хусейна, але вось вы ўзгадалі гэтыя нацыянальныя часткі, і ў мяне ўзнікае пытанне, ці сапраўды полк Каліноўскага, ці асобныя адзінкі ваяроў у стане будуць сапраўды нешта зрабіць. Усё ж такі там, ну, няхай, можа, і слаба дзесьці падрыхтаваная, можа, не хапае тэхнікі, але ўсё ж такі армія. Не, вельмі цяжка казаць. Ведаеце, за гэты перыяд уже столькі гэтых гаварящых галоў, так бы мовіць, закидывали шапкамі і Лукашенка, і гэту сітуацыю. І, на жаль, мы бачым, што Лукашенко утрымаўся, умацаваўся ў чымсьці. Я не хочу нагаворваць на наших побратимаў, на наших сяброў, якія змагаюцца, якія ваююць. Гісторыя расставіць на свае месцы. Я думаю, што у шэрагах беларускага лукашэнкаўскага войска все ж таки хапае, не буду казаць патрыётаў, я думаю, што там все ж таки хапае людзей разумных, разважлівых, які расставяць прыярытэты ў патрэбны момант. Пераход на бок народа? Ну, конечно, ну як же, ну гэта ж людзі, яны цалкам самі з народа, яны ж маюць дзяцей, якія ходзяць да школаў, сваякоў, бацькоў. Конечно, яны будуць бараніць беларускі народ, но я не буду в адрозненне ад некаторых наших спадароў палітыкаў казаць, што маем кантакты з гэтымі людзьмі. Ну, яны папросту ёсць. І гонар, сумленне афіцэрскае ці папросту салдацкае, яно мусіць іх прымусіць у патрэбны момант перайсці на бок народа. Не трэба забывацца, што зараз у беларускім войску шмат солдат тэрміновай службы, якія прымалі падзелы ў 20-м годзе, у пратэстах 20-го года. Таксама сыграе на наш бок дзесьці. Але ж давайте пожывем і пабачым, як будзе разгортвацца падзея. Давайте. Дзякуй за гэтую размову. Сяржук Кідышка, адзін з стваральнікаў паспалітага рушэння, былы дэсантнік гаспадарства на відэасувязі. Дзякуй вам вялікі. Жыве Беларусь. Міністэрства ўнутраных справаў Расіі абвясціла ў вышук Валерыя Сахашчыка і Вадзіма Пракоп'ева. Адпаведная інфармацыя з'явілася ў базе расійскага ведамства. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Валерый Сахашчык і сябра каардынацыйнай рады Вадзім Пракоп'еў названыя арганізатарамі вайсковага фармавання «Пагоня». Пра іншыя навіны ў нашым аглядзе. Вырваныя з коранем дрэвы, паваленыя слупы электралініяў, залітыя вуліцы. Такія наступствы непагадзе назіраюцца ва ўсёй Беларусі. Асабліва пацярпела поўнач краіны. Агулам у краіне без святла засталося амаль 800 населеных пунктаў. Ветрам паваліла больш за 70 дрэваў. Пашкодзіла дахі некалькіх дзясяткаў жылых дамоў. Складаныя ўмовы надвор'я захаваецца ў Беларусі і сёння. З-за моцных дажджоў быў абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. На Берасцейшчыне ў аграгарадку Пелішча другі дзень працягваюцца пошукі зніклай 4гадовай дзяўчынкі Маі Любімавай. Учора ўвечары яна сышла са свайго двара, і да гэтага часу пра яе месцазнаходжанне нічога не вядома. Пошукавыя мерапрыемствы ішлі ўсю ноч. Валанцёры абвясцілі збор людзей на дапамогу ў пошуках. Польшча і Нямецчына – ахвяры хвалі нелегальнай міграцыі, арганізаванай Уладзімірам Пуціным і Александрам Лукашэнкам. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск на прэс-канферэнцыі з канцлерам Нямецчыны Оляфам Шольцам. Яна адбылася пасля міжурадавых кансультацыяў дзвюх краінаў, якія прайшлі сёння ў Варшаве. Паводле канцлера Нямецчыны, ягоная краіна гатовая ўзяць на сябе ролю лідара ў гарантаванні бяспекі на ўсходнім флангу НАТО. Верховны суд США пацвердзіў частковы імунітэт Дональда Трампа ад судовага пераследу. Гэтае рашэнне найхутчэй адкладзе працэс абвінавачання былога прэзідэнта у справе змовы з мэтай адмяніць вынікі выбараў 2020 года. На меркаванне аналітыкаў, такі крок зніжае верагоднасць таго, што Трампа будуць судзіць да лістападаўскіх выбараў. Віктор Орбан прыбыў у Кіеў і сустрэўся з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зеленскім. Гэта першы візіт прэм'ер-міністра Вугоршчыны ў гэтую краіну з пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Як заявілі прадстаўнікі вугорскага прэм'ера, акрамя двух баковых дачыненняў, Орбан і Зеленскі абмеркавалі і мірнае ўрэгуляванне вайны ва Ўкраіне.
Паводле неафіцыйнай інфармацыі, палітык пастанавіў наведаць Украіну пасля саступак у пытанні правоў вугорскай меншасці ў Закарпатці. Орбан і Зеленскі нядаўна правялі кароткія перамовы на саміце еўразвязу ў Брусэлі. Гэта адбылося да выступу прэзідэнта Украіны перад еўрапейскімі лідарамі, дзе ён заклікаў павялічыць ваенную дапамогу ягонай краіне. Орбан заявіў, што Вугоршчына не згодная з пачаткам перамоваў аб уступленні Украіны ў еўразвяз і не будзе удзельнічаць у планаваным пашырэнні падтрымкі НАТО для Кіева. Таксама Орбан неаднаразова выказваўся супраць паставак зброі ўкраіне і за зняцце санкцыяў з афіцыйнай Масквы. Учора Вугоршчына узначаліла Раду еўразвязу. А на відэасувязі палітолог з Украіны Владимир Фесенко. Добрый день. Добрый день. Спадар Владимир, тое, што мы назіраем сёння візіт Віктара Орбана, гэта прарыў у адносінах Кіеў-Будапешт, ці ўсё ж такі рана радавацца? Ну, радоваться действительно рано. Это не прорыв, это скорее изменение тактики со стороны Орбана. Что надо учитывать? Венгрия только что начала председательствование в Европейском Союзе, и как это часто бывает, ну, например, вот становится человек президентом страны. Куда будет первый визит? Это определение приоритета во внешней политике. И вот Орбан таким образом показывает и коллегам по Европейскому Союзу, и особенно некоторым европейским коллегам, которые, на которых он рассчитывает как на потенциальных партнеров, в частности в Европарламенте. Речь идет прежде всего о премьер-министре Италии госпоже Мелани. Вот это жест в том числе и для нее. Это демонстрация того, что украинский вопрос, Украина остается приоритетом, в том числе и для Орбана. И не только с точки зрения его эгоистических интересов, а как приоритет для Европейского Союза. Ну и это демонстрация госпожи Мелани, которая, как говорят некоторые источники, настаивала на том, чтобы Орбан помирился с Зеленским. Это демонстрация того, что Орбан может конструктивно выстраивать отношения с Зеленским и с Украиной. Прорыва не будет. Проблемы с Орбаном могут сохраняться, но если удастся смягчить то напряжение, которое было в последнее время, если удастся установить хотя бы на определенное время конструктивные отношения и конструктивно решать вопрос вот с требованиями Венгрии, а также с другими вопросами в процессе переговоров с Европейским Союзом, это будет уже хорошим успехом. З тых заяваў, которые мы бачым, гаворка ідзе пра адкрыццё украінскай школы ў Вугоршчыне, таксама вырашэнне вугорскай меншасці ва ўкраіне, нейкіх там пытанняў. Але не для гэтага ж прыехаў Орбан. Усе цудоўна пра гэта разумеюць, што гэта абсалютна павярхоўныя тэмы. Ці Орбан у дадзеным выпадку выступае такім пасланнікам, ганцом Пуціна? Ну, эта версия очень популярна. Поводом для этого стала тема мира, которую Орбан вот в одном из своих недавних, ну и в интервью, и в статье он коснулся этой темы. Правда, он и раньше говорил о том, что он сторонник мира в Украине, сторонник завершения войны. Но в нынешнем контексте, когда активно обсуждается тема мирных переговоров, Зеленский этой темы коснулся в своих последних интервью, Путин высказывается на эту тему, целый ряд стран предлагают свои услуги как посредники. Конечно же, вот в этом контексте многие воспринимают Орбана чуть ли не такого тайного гонца от Путина, чуть ли не гонца с каким-то тайным мирным планом. Я думаю, что вряд ли. Более того, Орбан, как опытный и хитрый политик, он скорее использует тему мира, вот в контексте визита в Киев, для пиара, для того, чтобы привлечь к себе внимание. Это отличный информационный повод. Поэтому думаю, что пиара здесь больше, чем какой-то реальной конкретики, но наверняка тема войны и мира, тема завершения войны в Украине, условия завершения этой войны, она наверняка будет обсуждаться или уже обсуждалась на встрече между Орбаном и Зеленским. Но главные вопросы все-таки будут касаться, как это традиционно в наших отношениях, это статус, права венгерской общины в Украине. На самом деле, скажу вам откровенно, просто чтобы все понимали, что такое венгерское меньшинство в Украине. Самое богатое,
И не только меньшинство. Это может быть самый богатый сельский район в Украине, это районы проживания венгерского меньшинства. И не только в Закарпатье. Кто бывал в Закарпатье, прекрасно знает, никаких проблем языковых, социальных у этого меньшинства нет. Но Орбан хочет особый статус и особое отношение венгерского правительства по контролю над венгерским меньшинством в Украине. Вот в этом проблема. Гэта не спадзяванне таго, што яму мог паабяцаць Владзімир Пуцін, што калі я, маўляў, перамагу ва ўкраіне, то ты тады атрымаеш Закарпатье. Ну, на самом деле Путин такие сигналы посылает не только Орбану. Он же открытым, и не только Путин, Нарышкин, там и многие другие представители кремлевской клики, они же все говорят открытым текстом, есть и статьи, интервью, заявления, что, мол, поляки, берите Львов, берите Западную Украину, Венгрия, берите Закарпатье, Румыния, берите Буковину, все отдаем. Да, а вы нам не мешайте, мы вот себе возвращаем большую часть Украины. Это мечта Путина. Он готов разделить Украину, он же живет вот этими нарративами прошлого, имперскими нарративами, вот как Польшу делили. Вот 3 раздела Польши. Вот я думаю, что точно так же он хочет поступить с Украиной. И он при этом не думает об интересах Украины, Белоруссии, об их суверенитете, его это не интересует. Но нас это интересует. И мы не собираемся играть в эти игры. И самое главное, в таких категориях, в таких понятиях раздела суверенной страны не мыслят европейские политики, демократические политики. У Орбана, конечно, мысли такие могут возникать. Потому что у Орбана постимперский синдром тоже присутствует. Но думаю, что он не может себе позволить таких действий в таком образовании, как Европейский Союз. Тут нават калі зазірнуць у гісторыю, то ўсё ж такі Польшча, хаця і больш праз 100 гадоў, але нічога і з гэтым раздзелам не атрымалася, як бы там ні было, а таксама быў і другі падзел, які таксама скончыўся так, як скончыўся. Але ўсё ж такі Орбан гаворыць пра тое, што перад тым, як весці мірныя перамовы з Масквой, варта спыніць агонь. Ну але гэта тое ж, пра што гаворыць таксама Владзімир Пуцін перад самітам міру. Ён выйшаў так са сваімі прапановамі. Вы будьце, маўляў, войскі, спыняйце агонь, я тады буду размаўляць. Ну то ў такім выпадку ці Орбан не паўтарае тое, што Путин? Не, но тут есть важный нюанс. Путин же не просто за прекращение огня. Путин выдвигает ультимативные требования до начала переговоров. Условия прекращения огня со стороны России: украинские войска должны отдать еще часть территории России, признать оккупированные территории российскими и отдать еще часть территории. Отдать Херсон, который Украина отвоевала в 22 году, отдать Запорожье, которое Россия не контролирует. Слушайте, для нас это неприемлемо. И потом все прекрасно понимают в Украине, если мы сейчас отдадим часть своей территории без боя, завтра точно такие же условия будут по Киеву, по Харькову, по многим другим местам Украины. Поэтому для нас это неприемлемо. Если начинать разговор о прекращении огня, это должно быть темой переговоров, но без предварительных условий и без ультиматума. При гэтым, спадар Владзімир, прэзідэнт Зеленскі кажа, што Захад цікавіць мір, але межы 91-го года украінскія не надта цікавяць. У гэтай сітуацыі ці не атрымліваецца, што Украіну з усіх бакоў будуць змушаць да перамоваў з Пуціным і не зусім на кіеўскіх умовах? Смотрите, пока, вот по моим данным, я общаюсь с дипломатами, с экспертами, в том числе европейскими, и с нашими дипломатами в том числе. Я не вижу, не знаю подтверждений конкретных фактов давления на Украину, чтобы мы начинали переговоры с Россией. Более того, официальная позиция известна. Вот не так давно к нам приезжал госсекретарь США Блинкен в Киев. Он повторил официальную позицию, которая раньше была заявлена: когда, как, на каких условиях начинать переговоры с Россией, решать будет Украина. Здесь ничего не изменилось. Единственный фактор, который тоже заявлен, который известен, это то, что в случае победы Трампа на президентских выборах в США с высокой вероятностью Трамп может подталкивать Украину к переговорам.
Он об этом сам говорил, правда, в очень абстрактных терминах. Вот не так давно появилась информация о докладе его помощников и советников, когда он был президентом США. Это его бывшие помощники по вопросам национальной безопасности. Вот они предложили, да, такой вариант. Надо подталкивать Украину к переговорам с Россией, но на уступки должен пойти и Путин. Речь не идет о переговорах на российских условиях. Вот если Путин не согласится, тогда надо Украине дать больше оружия. Вот какая позиция. То, что нет консенсуса на Западе по поводу того, чем должна завершиться война, это, к сожалению, факт. Вот консенсус есть в вопросе о том, что Украина не должна проиграть эту войну. Надо помочь Украине так, чтобы мы не проиграли эту войну. Няхай так будзе. Дзякуй вам за гэтую размову. Владимир Фесенко, палітолог з Украіны, спадарства на відэасувязі. Дзякуй, спадарства, за сёння. Гэта быў Белсат Зум. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. Зычу добрага вечара і сустракаемся, як заўжды, на Белсаце.